работал проспект. Шла зачистка, всем бойцам респект. Нас затрымалі на канцэрце каля Смалявічаў, і нас уже везлі у мікрааўтобусе у Смалявічскае РОВД, і адзін з замапаўцаў пачаў праяўляць да адной з затрыманых дзяўчат, яе звалі Алеся, і ён пачаў да яе праяўляць такую увагу. Яна, карацей, спадабалася яму, і ён дае: «Давай, Олеся, с тобой обменяемся контактами, давай съездим на шашлыки, я разведусь, ты мне вельмі спадабалася». Потым ужо у самім РОВД ён да яе таксама падыходзіў: «Олеся, пойдем, выйдем. Хочешь покурить? Я тебя выведу покурить, пошли поговорим». И мне, короче, запало в душу. Бус отвел и тихо прошептал: «Олеся, дай свой телефон. Олеся, дай свой телефон. Смотри, малыш, я не гондон». Мы уже отсядзелі сотні свае, выйшлі, і ён знайшоў яе ў соцсетках і таксама пісаў, что я все про тебя думаю, не могу забыть, вот прям ты мне очень-очень понравилась. Ну, нас гэты выпадак зачапіў тым, што можа ўзнікнуць нейкае пачуццё паміж ворагамі. І это цікава, што з чалавекам адбываецца, якія ў яго унутры змаганні. Ён разумее, што яна з таго лагеру, я з гэтага лагеру, паміж намі як бы нічога не можа быць, але ўсё роўна, я яе кахаю. Яна змагарка, а што мне рабіць? Я пакакаў яе, блін. Можа, у яго памянялася жыццё, можа, ён, я не ведаю яго лёс, да? Але, можа быць, гэта нейкі такі кручок, каб зразумець, што каханне перадусім, да, каханне можа быць мацнейшае, чым супрацьстаянне нейкіх бакоў. Цяпер мы вдвоем в РУВД, як в ЗАГС с тобой пойдем. Я ж тебе догонял, ты ж так убегала, я ж не знал, бить тебе был готов. Но не могу ударить я любовь. Чакайце гэты трэк не на альбоме «Ощущение», а на наступным альбоме. А гэта значыць, што РСП будзе працягваць сваю дзейнасць. У нас ужо планы на будучыню. Ужо працуем над новымі альбомамі, так скажем.